Вітаю, я Наста, а ты слухаеш Белліт, падкаст пра кнігі і каля кніжныя тэмы. Вельмі запознена, але ўсё ж такі ў эфіры літ навіны, хаця прайшла ўжо палова ліпеня, але мы з вами пагаворым пра чэрвень, паглядзім, што цікавага адбылося ў Беларусі і свеце ў чэрвені, дакладней, у літаратурным жыцці ў Беларусі і ў свеце ў чэрвені, таму што у свеце наогул адбылося нашмат больш рознага. Напрыклад, скончыўся футбол, і гэта такі стан, калі ты з аднаго боку пасля таго, як гульня скончылася, апошняя фінальная, сядзіш і у пэўнай ступені крыху радуешся за тое, што нарэшце у цябе з'явіцца час жыць, а не глядзець па 3 матчы на дзень. А з іншага боку, ты разумееш, што ўжо літаральна праз некалькі дзён ты пачнеш сумаваць. І табе будзе не хапаць гэтага, табе будзе не хапаць саміх матчаў, не будзе хапаць нейкага варашняку навокал, абмеркаванняў, тому што сапраўды гэта такая штука, якая вельмі моцна збліжае, і насамрэч я зайздрошчу, мне вельмі не хапае такога з літаратурай. І зразумела, што ва ўсе часы заўжды спорт гэта штосьці больш прыбытковае, больш папулярнае, чым кнігі, чым літаратура, і няма чаго здзіўляцца, але, прынамсі, я магу паспрабаваць зрабіць так, каб дзеці ў дзяцінстве марылі стаць не Крыштіану Роналду ці Ліонелем Мессі, ці хто зараз кумір Ламін Ямаль, вось кімсьці такога кшталту. Я хачу, каб дзеці ў дзяцінстве марылі стаць пісьменнікамі. Зразумела, што мяне адной не хопіць на тое, каб гэтую папулярызацыю сапраўды рабіць, але тым не менш я раблю свой пасільны ўнёсак у гэтую справу. Так, вось менавіта такімі пафаснымі словамі пачынаецца гэты падкаст, адразу ўздымаем планачку як мага вышэй. Але адразу без доўгіх прадмоваў мы пераходзім да літ навінаў, і пачну я са свежых эмоцый, якія ўжо насамрэч не такія і свежыя, але тым не менш я хачу з вами падзяліцца, бо навіны гэтыя месячнай даўніны. Бо 15 чэрвеня я наведала ў Варшаве сустрэчу з пісьменнікам Сашам Філіпенкам. І гэта сапраўды было цікавае мерапрыемства. Па-першае, я парадавалася, што было даволі шмат людзей, нягледзячы на тое, што гэта было платнае мерапрыемства, якое каштавала 80 злотых. А людзі, не абавязкова беларусы, наогул людзі любых нацыянальнасцяў, яны з вялікай радасцю аддаюць велізарныя грошы на канцэрт улюбёнага гурта. Напрыклад, я не ведаю, Металіка прыехала ў Варшаву, я не магу пра гэта не згадаць, таму што я была там, але ў нас літ навіны, таму расказваць вам пра неверагодны шыкоўны афігенны канцэрт Металікі, які я наведала, красивей гэтага ў падкасці сёння не будзе. У нас кніжны падкаст, вяртаемся да Сашы Філіпенкі. І таксама, згадваючы футбол, людзі у свеце гатовы аддаваць велізарныя грошы на тое, каб наведаць фінал чэмпіяната Еўропы па футболе, нават купляючы квіткі ў перакупаў за там шалёныя проста сумы ў некалькі тысяч еўра. І гэта ўсё падаецца абсалютна нармальным, падаецца абсалютна адэкватным. Але як толькі, напрыклад, беларусам трэба патраціць трошкі грошай на тое, каб пабачыць пісьменніка, пабачыць мабыць, аднаго з самых папулярных зараз у свеце беларускіх пісьменнікаў, адразу пачынаецца гэта. У сэнсе ён просіць грошы за сустрэчу з сабой. Я проста начыталася, пасля таго, як адбылося гэтае мерапрыемства, начыталася ў Фейсбуку такіх каментарыяў, што ў мяне рэальна проста палезлі вочы на лоб, валасы дыбам усталі. Я не ведаю, якія яшчэ можна клішэ ўжыць у гэтай сітуацыі, але мне было дзіўна, наколькі людзі проста язвы, і магчыма, гэта звязана часткова менавіта з асобай самога аўтара, бо да Сашы Філіпенкі вельмі рознае стаўленне ў беларускіх чытачоў. І хтосьці яго вельмі любіць, хтосьці мае пэўныя прэтэнзіі ў дачыненні да мовы, на якой ён піша свае творы, наогул да яго нейкага пазіцыянавання, але тым не менш, ён такая асоба даволі спрэчная для беларускай літаратуры, для беларускага нейкага культурнага кола. І я бачыла столькі вось гэтых каментароў, якія проста пырскалі атрутай праз экран на мяне пра тое, што
Фу, ісці на Філіпенку яшчэ і за грошы. Я думаю, людзі, адкуль у вас столькі нянавісці? Па-першае, адкуль у вас столькі вольнага часу, каб пісаць гэтыя каментарыі гнеўныя? Ну, гэта паўсюль так бывае, тролі гэта лад жыцця, просто трэба з гэтым змірыцца, і насамрэч гэта праблема не ў Сашу Філіпенку, а ў іх. Вось. Але тым не менш для мяне было дзіўна сапраўды такая вялізная колькасць абурэнняў, што ён такі дзёрзкі дазволіў сабе, што вы узяць грошы за тое, каб людзі прыйшлі на яго паглядзець. Ну, ребята, камон, давайте уявім, колькі зарабляюць футбалісты, колькі зарабляюць музыканты, і чамусьці у вас не ўзнікае пытання аддаць ім яшчэ трошачкі грошай, каб трапіць на іх канцэрт. А цяпер давайте падумаем, колькі зарабляюць беларускія літаратары, калі яны наогул штосьці зарабляюць з літаратуры. І будзем трошкі больш прыземленымі, ці як гэта назваць, трошкі больш адэкватна будзем глядзець на рэчаіснасць, і 80 злотых аддаць за тое, каб пабачыць беларускага пісьменніка, гэта не такія вялікія грошы, давайте пагодзімся. Для кагосьці, можа быць, гэта вялікія грошы наогул у жыцці, але тым не менш, у гэтай сітуацыі у мяне не ўзнікала пытанняў, напрыклад, пра тое, чаму гэта так дорага, чаму я наогул мушу плаціць грошы. Мабыць, таму што я лічу, што кожная праца мусіць аплачвацца, і выступленне перад аўдыторыяй гэта таксама ў пэўнай ступені працы. Таму адразу здзялі гэтае пытанне наконт таго, што чаму гэта было за грошы, як можна на гэта плаціць, не. Пераходзім, уласна, да нейкіх маіх эмоцый ад самога гэтага мерапрыемства. Гэта было сапраўды вельмі цікава, таму што Філіпенка валодае нейкім гэтым абаяннем, гэтай такой магіяй прамоўцы. Ён сапраўды цікава расказвае пра сябе, пра нейкія іншыя рэчы, яго цікава слухаць, яго прыемна слухаць. І зразумела, што ўсё ягонае мерапрыемства, якое было пабудаванае спачатку як ягоная гісторыя пра яго жыццё, ад моманту, калі ён нарадзіўся, да кропкі, у якой ён знаходзіцца цяпер. І потым ужо былі там адказы на пытанні, ён расказваў пра свае нейкія планы, вельмі спяшаўся глядзець футбол, гэта ж тады якраз толькі пачаўся чэмпіянат Еўропы, і таму шмат размоваў падчас гэтага мерапрыемства было звязанае з футболам, і гэта даволі міла. Але я разумею, што хутчэй за ўсё, не хутчэй за ўсё, а дакладна так і ёсць, увесь гэты ягоны выступ гэта загадзя напісаная, падрыхтаваная нейкая прамова, гэта нейкі сцэнарый, які там, магчыма, жарты прыдуманыя, прапісаныя, ўжо адкатаныя на нейкай іншай аўдыторыі, таму што Варшава была не адзіным горадам, дзе ў межах свайго турнэ так званага літаратурнага выступаў Філіпенка. Ён таксама быў і ў Беластоку, і ў Кракаве. Карацей, ужо у яго гэта як быццам бы па такой накатанай ідзе, і ты разумееш, што гэтыя жарты ўжо адпрацаваныя на аўдыторыі, ён ведае, што заходзіць, што не заходзіць. Гэта як любы стендап-комік, і, у прынцыпе, вось гэтае выступленне Філіпенкі я б магла назваць такім пэўным літаратурным стендапам. І вось кожны стендап-комік, ён адкатвае сваё выступленне на нейкіх адкрытых мікрафонах, ён выбірае жарты, якія больш заходзяць, якія менш заходзяць, якія наогул не заходзяць, нейкія суперразрыўныя жарты. І дзякуючы гэтаму ён потым, як я ўяўляю працу стендапера, ён потым фарміруе сваё выступленне ўжо на нейкім вялікім канцэрце. Мне падаецца, што ў выпадку з Філіпенкам гэта спрацавала менавіта так, але тут трэба глядзець таксама на тое, як Філіпенка па-за вось гэтым нейкім агучаным сцэнарыем камунікуе з публікай. Як ён трымаецца, адказваючы на пытанні, напрыклад, ці ў нейкіх размовах з чытачамі. І трэба сказаць, што гэта ў яго атрымліваецца таксама цудоўна, таму што ён умее таксама і ў сітуацыйны гумар. То бок, калі хтосьці задае яму пытанне, зразумела, што да гэтага ніяк не падрыхтуешся, не прыдумаеш там нейкія загадзя прапісаныя жарты. Ён жартуе тут на месцы, і гэта таксама атрымліваецца ўдала. Таму можна сказаць, што сапраўды гэта чалавек, які ўмее выступаць перад сваёй аўдыторыяй. І гэта было цудоўнае мерапрыемства, дзякуючы якому мы даведаліся, наколькі вялікая ў Філіпенкі калекцыя шкарпэтак. Як аказалася, не вельмі вялікая, таму што яны рвуцца, ён купляе новыя, карацей, стандартная сітуацыя, і толькі сапраўды важнае пытанне пісьменніку на літаратурнай сустрэчы. І наогул гэты вечар у праграме у афішы быў заяўлены як размова пад назвай пра тэксты, фатаграфіі часу, пра граніцу фікшана і нон-фікшана. Але насамрэч, як мне падалося, адбылося штосьці больш глыбокае, больш цікавае, і мы цяпер ведаем, на якім жыццёвым этапе Саша Філіпенка разлюбіў рыбныя котлеты.
і на якім жыццёвым этапе ён думаў, што больш не напіша ніводнай кнігі. Таксама вельмі шмат цікава ён расказваў пра школу, пра тое, як школа рабіла ўсё, каб ён не стаў пісьменнікам, а ён насуперак школе і сваёй улюбёнай настаўніцы Лідзіі Іванаўне, якая стала проста мемам вечара. Філіпенка ўсё ж такі ўзяў і стаў гэтым самым пісьменнікам. І цяпер ён прадстаўляе Беларусь на міжнароднай літаратурнай арэне. Таксама шмат ён гаварыў наогул пра дзяцінства, пра сям'ю, пра вучобу. Ён гаварыў пра Менск і апісваў вось усё тое, што мы называем творчым шляхам пісьменніка. Выступленне працягвалася 2 гадзіны, мы вельмі шмат смяяліся, я вельмі шмат запісвала нейкіх цытат у нататнік, і шмат было чагосьці, што вельмі моцна адгукалася. І зразумела, як я ўжо казала раней, Філіпенка ў нас выклікае абсалютна розныя эмоцыі ў чытачоў і часам вельмі эмацыянальныя ў негатыўны бок, таму тут на сустрэчы таксама не абышлося без нейкіх правакатыўных пытанняў наконт мовы, і сам Філіпенка вельмі іранізуе над гэтымі пытаннямі, хаця вельмі відаць па ім, наколькі ён стаміўся адказваць на пытанні на гэтую тэму, на гэтую моўную тэму. І ён сказаў такую фразу, што «Сейчас же главная праблема беларускай літаратуры – это Філіпенка». І гэта сапраўды часам падаецца так, што як быццам бы больш няма чаго абмяркоўваць, чым 25 раз, як мы з рабятамі ў адным з выпускаў КК Нягош, чаму Саша Філіпенка не піша па-беларуску. Цяпер мы маем кнігі ад выдавецтва Гутенберг, цяпер ужо Філіпенку такой прад'явы нельга прад'явіць, масла масляное, неважна. Не будзем перапісваць, няхай усё будзе як ёсць, таму што дзялюся нейкімі жывымі эмоцыямі без сцэнарыя. І таксама Філіпенка сказаў, што наступныя яго новыя кнігі, якія будуць выходзіць, яны таксама будуць выходзіць і па-беларуску. І наогул Філіпенка шмат гаварыў пра Беларусь, пра вяртанне ў Беларусь, пра свае творы, якія звязаны з Беларусю, але так аказваецца, што хіба толькі былы сын з твораў Філіпенкі неяк непасрэдна звязаны з Беларусю, і Філіпенка расказваў, што за тое, каб надрукаваць гэты твор па-французску, змагаліся 6 французскіх выдавецтваў. І гэта проста неверагодна. Сапраўды, у нас у Беларусі няма такой канкурэнцыі паміж выдавецтвамі, а тут у Францыі за кнігу чужога замежнага аўтара, тым больш беларускага, вось такая вялікая канкурэнцыя. Але разам з тым Філіпенка сказаў, што, калі ў яго спыталі, калі вы напішце наступную кнігу пра Беларусь, ён сказаў, што пакуль актуальны мой былы сын, і як быццам бы няма патрэбы пісаць штосьці новае, таму што папярэдняя кніга ўсё яшчэ актуальная. Па мне гэта трошачку дзіўнаватая логіка, але тым не менш, ён мастак, яму лепш відаць. І таксама было цікавае пытанне ад жанчыны пра пісьменніцкую зайздрасць, на якое вось вельмі крутым панчлайнам адказаў Філіпенка. У яго жанчына спытала, ці знаёмы ён з Альгердам Бахарэвічам, ці сябруюць яны, і ці няма пісьменніцкай зайздрасці паміж імі. На што Філіпенка адказаў на пытанне, ці знаёмыя яны, што яны не сябруюць, там не перапісваюцца, але яны бачыліся на нейкіх там літаратурных мерапрыемствах за мяжой. І калі жанчына спытала пра тое, ці няма пісьменніцкай зайздрасці, Філіпенка адказаў, што вам гэта трэба ў яго пытаць. Гэта вельмі класна, гэта вельмі такая трошку высакамерна могуць падумаць некаторы, але тым не менш гэта такая вясёлая, цікавая іронія. І таксама мне вельмі спадабалася гісторыя пра яго сына, бо сын Філіпенкі вельмі любіць, калі яны кудысьці едуць, калі ў іх нейкая доўгая дарога ў машыне, ён любіць чытаць рэцэнзіі на творы бацькі, пераважна негатыўныя рэцэнзіі, то бок ён адкрывае які-небудзь лайфліп, адкрывае там усе рэцэнзіі на яго кнігі з адной зорачкай і ў голас зачытвае бацьку ў машыне. У іх ёсць вось такая цікавая традыцыя, бо Філіпенка сам спецыяльна не адшуквае гэта, не чытае нейкія такія негатыўныя каментары, але ягоны сын вось служыць яму такой дапамогай. Мне падаецца, што гэта даволі смешна, калі сам сын таксама можа з гэтага паіранізаваць. І таксама была цікавая думка у Філіпенкі пра цэнзуру, пра тое, што калі ёсць цэнзура, то з ёй цікавей працаваць. Ён расказваў пра свой досвед працы на расійскім тэлебачанні. Калі вы не ведаеце, то Філіпенка доўгі час, жывучы ў Маскве, працаваў на расійскім тэлебачанні і пісаў сцэнарыі да розных перадач кшталту «Пражэктар Пэріс Хілтан». Гэта тая перадача, на якой я ведаю дакладна, што ён працаваў. І ён расказвае пра тое, што былі нейкія тэмы, якія трэба было абмінаць, і гэта вельмі моцна, як ён казаў, мабілізуе разумовую дзейнасць пісьменніка
ну яго як пісьменніка ці пісьменніка-сцэнарыста, скажем так, што ты мусіш штосьці выдумляць, каб гэтую тэму абысці, але тым не менш, каб людзі, можа быць, здагадаліся, што ты маеш на ўвазе штосьці такое забароненае. Карацей, так, сапраўды, гэта вельмі цікавая тэма. Ну і як вы бачыце, даволі шмат цікавых тэм уздымалася. Філіпенка таксама расказваў, што для яго асабістага ў трагедыі на Немізе, як пра сваю ляноту ён застаўся дома і туды не паехаў. І у кнізе, дарэчы, гэта моцна закранаецца, што такая тэма, што людзі падчас нейкіх трагедый любяць мець пэўную далучанасць да іх. Ну, што, напрыклад, я мусіў трапіць на Нямігу, але там у мяне былі нейкія іншыя справы, я туды не трапіў, але я таксама мусіў там быць. Вось нейкая такая дзіўная далучанасць да трагедыі. Ёсць такое жаданне ў нашых людзей быць далучанымі, я не ведаю, гэта, мабыць, асаблівасці ўсяго свету, не толькі Беларусі. Але я, калі вам выкладу для патронаў чытацкі дзённік пра былога сына, я там трошкі разважаю на гэтую тэму. Здаецца, ужо на гэтым тыдні будзе чытацкі дзённік. Дарэчы, ужо цяпер вы можете паслухаць новы чытацкі дзённік. Гэта спецыяльныя выпускі падкаста, якія выходзяць толькі для патронаў на Патрыоне. І там я звычайна ў межах аднаго выпуска чытаю нейкую адну беларускую кнігу. Не абавязкова беларускага аўтара, але важна, каб кніга была беларускамоўная. І гэта можа быць і пераклад з нейкай іншай мовы. І апошні выпуск падкаста з чытацкім дзённікам для патронаў выйшаў нядаўна пра кнігу Соня Стой, пісьменніцы Сашы Гук. Гэта такая young adult, падлеткавая навінка ад выдавецтва Янушкевіч, якая расказвае пра тое, як перажываць асабістыя трагедыі і трагедыі тваёй краіны, калі ты падлетак, калі табе 15, і ў Беларусі пачынае адбывацца 2020 год, а ў цябе як бы сваіх праблем хапае. Вось, гэта вельмі цікавы твор пра тое, як дзеці, як падлеткі перажываюць гэты час, таму што з намі дарослымі ўсё зразумела. Мільён кніжак ужо пра гэта напісаны, мы самі іх пішам, але пачуць нейкі дзіцячы голас, падлеткавы голас, гэта таксама важна. Таму, калі вам цікава, вы можете паслухаць пра гэтую кнігу у чытацкім дзённіку. Для гэтага вам трэба стаць маім патронам на сайце patreon.com. Спасылка будзе ў апісанні да выпуска. Ну і скончыць гісторыю пра тое, як я схадзіла на выступленне Сашы Філіпенкі, мне б хацелася цытатай ад швейцарскага афіцэра міграцыйнай службы, які сказаў неяк Філіпенку: вам трэба знайсці нармальную працу. Вось так і жывём. Так і жывём Беларусі, у беларускай культуры, што пісьменнік, хаця вось бачыце, у Беларусі пісьменнік гэта не праца, і ў прынцыпе швейцарцы таксама не надта добра ставяцца да пісьменнікаў, мабыць, таксама лічаць іх дармаедамі. Ну і ўсё ж такі сённяшні выпуск называецца не сустрэча з Філіпенкам, а літнавіны, таму я працягну вам расказваць, дакладней пачну расказваць пра тое, што цікавага адбылося ў літаратурным свеце. Пачнём мы з літаратурных навінаў замежжа, і там 13 чэрвеня назвалі лаўрэатак жаночай літаратурнай прэміі. У 2024 годзе іх нечакана упершыню уручылі дзве. Адну ўзнагароду уручылі за мастацкі празаічны твор, а другую за нон-фікшн. Раней звычайна гэтая прэмія уручалася толькі за мастацкую літаратуру. І ўзнагароду за мастацкі раман атрымала амерыканская пісьменніца шры-ланкійскага паходжання. Зараз будзе вельмі складана, я паспрабую вымавіць гэтае індыйскае прозвішча. Ганеша Нандхан. Ну, карацей, калі на дзве часткі падзяліць, то Ганеша Нандхан, у прынцыпе, чытаецца даволі лёгка. І кніга яе называецца Brotherless Night, ноч без брата. І гэтая кніга распавядае пра сям'ю, якую разбурыла грамадзянская вайна на Шры-Ланцы. Ну і другая лаўрэатка — гэта канадская пісьменніца, актывістка і рэжысёрка Наомі Кляйн, якая стала першай у гісторыі жаночай літаратурнай прэміі удзельніцай прыза за нон-фікшн. Журы выбрала яе кнігу «Дапельгангер», «Падарожжа ў люстраны свет», такая пад назвай у гэтай кнігі, і гэта даследаванне, прысвечанае палярызацыі сусветнай супольнасці, што б гэта ні значыла. І пра першую аўтарку я абсалютна нічога не ведаю, як вы бачыце, разам з вамі вучылася вымаўляць яе прозвішча, а вось другую я чытала гадоў 9 таму, гэта таксама быў нон-фікшн, кніга называлася «No Logo. Людзі супраць брэндаў». Гэта было даволі цікавае даследаванне, так што творчасць Наомі Кляйн мне, ў прынцыпе, знаёмая, таму цікава будзе пачытаць яе кнігу, якую ганаравалі літаратурнай прэміяй.
Цяпер трошкі навін экранізацый. У 2025 годзе выйдзе серыял «Вітаем у Дэры», у якім з'явіцца культавы клоун-забойца Пеннівайз. І гэта праект стрымінгу HBO Max. І па сутнасці гэты серыял з'яўляецца прыквелам фільмаў Эндзі Мускеці «Яно» 2017 года, там 2 часткі ёсць. І абодва гэтыя фільмы атрымалі, у прынцыпе, даволі добрыя водгукі ад крытыкаў і гледачоў. Я глядзела толькі першую частку. Насамрэч, я вялікая фанатка фільма «Яно» старой экранізацыі, там якіх 70-х гадоў, і новая экранізацыя, нягледзячы на тое, што ў другой частцы грае адзін з маіх улюбімых акцёраў Джеймс Макэвой, але чамусьці я трошкі пабойваюся глядзець другую частку, паглядзеўшы першую з дзецьмі, ўсё было окей, мне ўсё спадабалася. Але паглядзеўшы першую частку, я крыху пабойваюся глядзець другую. І тым не менш, сюжэт гэтага новага серыяла разварочваецца ў Дэры, гэта выдуманае мястэчка, якое не раз з'яўлялася ў творах Стывена Кінга. То вось я вам расказваю пра серыял, але, магчыма, не ўсе разумеюць, што такое Дэры і як гэта звязана з літнавінамі. Вось, гэта Дэры, гэта гарадок, які часта згадвае ў сваёй творчасці Стывен Кінг, і «Яно» гэта акурат экранізацыя аднайменнага рамана Стывена Кінга. І ў гэтым серыяле будуць паказаныя падзеі 60-х гадоў. І Пеннівайза, таго самага клоуна з «Яно», зноў сыграе Білл Скарсгард, які якраз увасобіў яго ў фільмах «Мускеці». Серыял я чакаю, таму што творчасцю Кінга, як вы ведаеце, я моцна цікаўлюся, але, як звычайна з экранізацыямі Кінга, ні на што добрае я не спадзяюся. І мае улюбёныя, спадзяюся, і вашы таксама, навіны аўкцыёнаў. Я вельмі люблю чытаць вось гэтыя навіны, ведаеце, навіны гэтага свету, дзе штосьці на багатай, дзе кнігі, нейкія аўтарскія рукапісы, лісты, не ведаю, кавалачак паперы, на які капнуў пот пісьменніка, прадаецца проста за неверагодна шалёныя грошы, якія я нават не ўяўляю, як выглядае гэтая сума грошай, не то ўжо, каб мець іх дзесьці ў сябе. Таму, карацей, пераходзім да навін аўкцыёнаў. Акварэльны малюнак да кнігі «Гарры Поттер і філасофскі камень» прадалі на аўкцыёне за рэкордную суму. Ну, вы нават не можете сабе ўявіць такіх лічбаў, таму рэкордная, нерэкордная, карацей, кучу грошай аддалі за акварэльны малюнак да кнігі «Гарры Поттер і філасофскі камень». Так для мяне заўжды гучаць падобныя загалоўкі. І мастацкае афармленне вокладкі першай кнігі з серыі Джоан Роулінг пра Гарры Поттера каштавала 1,9 мільёна даляраў на таргах аўкцыённага дома Сотбіс у Нью-Йорку. 1,9 мільёна даляраў. Я шчыра не ўяўляю, колькі гэта, калі вось іх раскласці соценнымі купюрамі, колькі гэта грузавікоў грошай. Вось, ну, толькі так я магу думаць пра такія сумы. І паводле слоў дылера, гэта самы каштоўны прадмет з калі-небудзь прададзеных на аўкцыёне твораў пра Гарры Поттера. Ілюстрацыя Томаса Тэйлара, якая з'явілася на дэбютным выданні рамана ў 97 годзе, была прададзена пасля 4-баковай барацьбы паміж прэтэндэнтамі, якая доўжылася амаль 10 хвілін. То бок, не проста знайшоўся адзін багаты чалавек, які гэта купіў, было 4 чалавекі багатыя, якія змагаліся паміж сабой, каб гэта купіць. Проста мая павага. Ну і наогул, гэтая акварэль была ўпершыню выстаўлена на аўкцыён у 2001 годзе на лонданскім аўкцыёне Сотбіс, калі былі апублікаваны яшчэ толькі першыя 4 кнігі серыі пра Гарры Поттера. Ну і гэта вельмі іранічна чытаць жыхарам той краіны, якой не даюць дазвол на тое, каб друкаваць Гарры Поттера далей па-беларуску. Вельмі іранічна. І яшчэ трошачкі навін аўкцыёнаў. Рукапісны манускрыпт класічнага французскага рамана «Чужаніца» Альбера Камю, які, між іншым, можна прачытаць у беларускім перакладзе, прададзены на аўкцыёне за суму больш чым 650 тысяч еўра. Гэта, канешне, не 1,9 мільёна даляраў, але ўсё роўна грошы даволі вялікія. Пераплецены 104-старонкавы чарнавік рамана Камю пра французскага пасяленца ў Алжыры, які забівае неназванага араба, сышоў з малатка ў Парыжы ў чэрвені. Але тут ёсць такі нюанс, што гэты дакумент не нясе ў сабе звычайнага літаратурнага сэнсу, як у нейкага чарнавіка, такога падрапанага, выпраўленага, з нейкімі рукапіснымі нататкамі, гэтак далей. Замест гэтага, мяркуючы па ўсім, гэты рукапіс Камю перапісаў ад рукі ў 44 годзе, праз 2 гады пасля таго, як гэты раман ужо быў апублікаваны ў Францыі. То бок, можна лічыць, што гэта літаратурная падробка, але зробленая не нейкім іншым чалавекам, а зробленая самім аўтарам, які ўжо пасля таго, як кніга выйшла,
нібыта стварыў яе рукапіс, хаця, як вы разумееце, такое немагчыма. І чаму наогул Камю карпатліва перапісаў ад рукі чорнай ручкай сваю уласную апублікаваную кнігу, падпісаў яе і датаваў красавіком 40-го года. Ён там дадаў нейкія крамзолі, стрэлкі, нейкія гумарыстычныя нататкі. Чаму гэта было зроблена так, і ніхто не растлумачыў. Але лічыцца, што ў той час Парыж знаходзіўся пад нацысцкай акупацыяй, і такім чынам Камю збіраў неабходныя сродкі, падрабляючы рукапісны чарнавік для багатага прыхільніка. Хто ведае, магчыма, гэта так і было, а магчыма і не. Але тым не менш такі факт, што нават падробка чарнавіка, тым не менш зробленая рукой самога аўтара, усё роўна за вялікія грошы была прададзеная на аўкцыёне. Білл Гейтс абвясціў, што раскажа сваю гісторыю ў мемуарах, якія павінны быць апублікаваныя ў наступным годзе. Кніга Source Code My Beginnings раскажа пра раннія гады бізнесмена і філантропа. І пачынаецца гэтая кніга ад самага дзяцінства ў Сіэтле і заканчваецца вучобай ва ўніверсітэце. Як мы ведаем, Гейтс кінуў Гарвард у 20 гадоў у 75-м годзе, незадоўга да таго, як ён і яго сябар Пол Ален напісалі праграму, якая стала Майкрасофтам. І ў кнігу, як кажа сам Білл Гейтс, увойдуць некаторыя з самых цяжкіх момантаў ранняга жыцця прадпрымальніка, у тым ліку, як піша сам Гейтс, адчуванне, што ў дзяцінстве я быў не ў сваёй талерцы, сутыкненне з бацькамі ў падлеткавым узросце, раптоўная страта блізкага мне чалавека і тое, што мяне ледзь не выгналі з каледжа. Я таксама расказваю пра тое, як кінуць школу, каб зрабіць стаўку на індустрыю, якой яшчэ не існавала. І гэта сапраўды даволі цікава, таму што Білл Гейтс даволі значная асоба для нашага часу, які зрабіў даволі шмат рэчаў, якія можна назваць тэхналагічнымі прарывамі, таму будзе цікава пачытаць, з чаго ён пачынаў, таму што сапраўды нашмат цікавей чытаць гісторыю поспеху людзей, якія пачынаюцца не з таго, што я нарадзіўся ў багатай сям'і. А калі ты сапраўды сам, як кажуць, знізоў прахаваў гэтае жыццё. Чакаем мемуары Білла Гейтса. А цяпер трошкі навін блізкіх беларусам, калі пісьменнікаў пераследуюць у іх на радзіме. Трошкі зараз будзем лавіць в'етнамскія флэшбэкі. Рэч у тым, што Арундаці Рой, адна з самых вядомых пісьменніц Індыі і лаўрэатка букераўскай прэміі, павінна паўстаць перад індыйскім судом у сувязі з антытэрарыстычным законам, які крытыкуецца зараз на захадзе, які дазваляе прымусіць замаўчаць крытыкаў індыйскага ўраду. І ў сябе на радзіме ў Індыі Рой можа апынуцца ў турме за словы, сказаныя ёй 14 гадоў таму. Улады Індыі далі дазвол на пераслед пісьменніцы, і вышук гэтай вядомай аўтаркі звязаны з яе крытычнымі выказваннямі ў адрас урада, як я ўжо сказала, які яна зрабіла 14 гадоў таму ў 2010 годзе. Наогул, Арундаці Рой вядомая сваім удзелам у абароне правоў чалавека і сацыяльнай справядлівасці. Яна неаднаразова крытыкавала індыйскі ўрад за яго стаўленне да меншасцяў. І вось што яна заявіла ў 2010 годзе на канферэнцыі ў Дэлі, дзе яна і іншыя інтэлектуалы і актывісты абмяркоўвалі права Кашміра, гэта спрэчны рэгіён, які ўжо шмат гадоў падзелены паміж Індыяй і Пакістанам, яго права на самавызначэнне. Арундаці Рой сказала: «Кашмір ніколі не быў неад'емнай часткай Індыі. Гэта гістарычны факт. Нават індыйскі ўрад прызнае гэта». І вось гэтыя словы выклікалі бурную рэакцыю і вельмі рэзкую крытыку з боку нацыяналістычных груп і палітыкаў з лагера ўлады, і дом Арундаці Рой у Дэлі быў абложаны пратэстоўцамі. Яны патрабавалі, каб яна адклікала сваю заяву ці наогул пакінула краіну. Аднак Рой бараніла сваё права на свабоду слова. І вось цяпер яна абвешчана індыйскім судом у вышук за вось тыя свае словы. Прытым, што Арундаці Рой даволі значная аўтарка ў свеце, яна вельмі вядомая. Яе кнігі можна прачытаць па-руску, выходзіла «Бок мелачей» і «Міністэрства найвышшага шчасця». Я нічога з гэтага не чытала, але ў маіх планах было знаёмства з яе кнігай «Бок мелачей». І вось гэтая гісторыя, як мне падаецца, гэтую кнігу ў маім спісе хачу прачытаць, пасунула там на значную колькасць пазіцый вышэй. Таму я думаю, што ў найбліжэйшы час я пазнаёмлюся нарэшце з творчасцю гэтай аўтаркі. Ну а цяпер пераходзім да навінаў літаратуры беларускай. І мы пачынаем акурат з Сашы Філіпенкі, як і наогул я пачала падкаст, таму што Філіпенка атрымаў галоўны прыз прэміі швейцарскага таварыства абароны аўтарскіх правоў «Про літаріс». Журы адзначыла яго здольнасць у творах, далей цытую,
пераплавіць гнятлівыя абставіны ў моцныя метафоры, каб зрабіць адчувальнай абсурднасць палітычных і экзістэнцыяльных сітуацый. Канец цытаты. Яны, канешне, зразумела, умеюць так завярнуць, каб нават самы просты твор падаваўся вяршыняй геніяльнасці. Я гэта не маю на ўвазе тут творы Філіпенкі, я кажу наогул, што ў прынцыпе ёсць такое мастацтва даваць вось гэтыя кароткія фармулёўкі зместу кнігі, калі, сапраўды самую простую невялічкую кніжачку можна напісаць такімі словамі, што гэта будзе падавацца нейкім літаратурным шэдэўрам. Вось рэальна гэта асобны від мастацтва, прыдумляць гэтыя фармулёўкі. Вось як у Нобелеўскай гэта бывае, так і ў нас у прэміі Гідройце, напрыклад. Ну і таксама паводле правіл прэміі Філіпенка, як той чалавек, які атрымаў галоўны прыз у 40 000 франкаў, выбірае атрымальніка яшчэ адной дадатковай спонсарскай узнагароды, якая складае 10 000 франкаў. І Філіпенка падтрымаў аўтарку і перакладчыцу з рускай мовы Мот Мабіяр. І я ўжо чакаю чарговыя каментарыі пра Філіпенку, пра яго падтрымку рускай мовы, але, магчыма, як часам бывае ў такіх сітуацыях, што выбіраў, не зусім Саша. Дакладныя факты мне невядомыя, таму не будзем распаўсюджваць чуткі-плёткі, просто, мне падаецца, што такі варыянт тут таксама магчымы, што гэта быў не ягоны выбар, а як бы, папрасілі выбраць. А можа быць і не папрасілі, можа быць, гэта яго свядомы выбар. Нічога не ведаю, таму сцвярджаць нічога не буду. Ну і яшчэ адна беларуска атрымала літаратурную прэмію. Аргентынская паэтка Наталля Літвінава, якая яшчэ ў 10гадовым узросце ў 1996 годзе разам з сям'ёй пераехала з Беларусі ў Буэнас-Айрэс, атрымала адноўленую летась прэмію «Люмен де Новелла» за дэбютны раман, які перакладаецца як «Светлячок». У гэтай прэміі могуць прымаць удзел рукапісы, напісаныя жанчынамі на іспанскай мове з усёй Лацінскай Амерыкі. І прыз гэтай прэміі складае 30 000 еўра, і таксама да яго далучаецца публікацыя твора да іспанамоўных чытачоў выдавецтвам Penguin Random House група Editorial. Ну і вось беларуская аўтарка, дакладней, аўтарка беларускага паходжання. Мы не можам ужо называць яе беларускай пісьменніцай, таму што ўсё ж такі яна там правяла ўсё сваё свядомае жыццё. І скразной тэмай гэтага рамана стала чарнобыльская трагедыя, уцёкі, памяць і змаганне за новае жыццё. І важную ролю ў з'яўленні твора адыгралі ўспаміны маці пісьменніцы, якія тая напісала на просьбу сваёй дачкі. Таму, тым не менш, мы не можам называць аўтарку беларускай, але яна мае беларускае паходжанне, і для іспанамоўнага чытача яна прасоўвае тэму чарнобыльскай трагедыі, якая для нас вельмі значная, што, ў прынцыпе, я лічу вельмі добрым, тым не менш, яна неяк рэпрэзентуе Беларусь у свеце такім чынам. Ну а цяпер пераносімся ў Беларусь, дзе гарадзенцы збіралі подпісы пад просьбай усталяваць у сваім горадзе помнік пісьменніку Васілю Быкаву, які жыў там з 47 па 49 і з 55 па 72 год. Яны спасылаліся на тое, што ў Гродні, дзе жыў і працаваў Васіль Быкаў, яго імя не ўвекавечана належным чынам. І ў чэрвені гродзенскі гарвыканкам даў гараджанам адказ, і паводле дакумента, які падпісаны намесніцай старшыні гродзенскага гарвыканкама Зояй Кулешай, далей цытую, стварэнне і ўсталяванне падобных аб'ектаў нармуецца палажэннем аб парадку стварэння, рэканструкцыі і прыёмкі твораў манументальнага і манументальна-дэкаратыўнага мастацтва. Канец цытаты. І з гэтага вынікае, што ўсталяванне помнікаў гістарычным асобам, нейкім вядомым людзям, не ўваходзіць у кампетэнцыі гарвыканкама. І паводле палажэння, на якое спасылаецца старшыня гарвыканкама, помнікі ў абласных цэнтрах можна ставіць толькі на падставе рашэнняў аблвыканкама. І праект помніка павінен таксама атрымаць заключэнне Міністэрства культуры і прайсці ўзгадненне ў прэзідэнта. Знешне выклятае архітэктурнае рашэнне зацвярджае Рэспубліканская мастацка-экспертная рада. І мне падаецца, што маглі б проста напісаць «Нічого мы вам не паставім, адчапіцеся і не дурыце галавы». Гэта зэканоміла б час і іх, і тых, хто падаваў гэтую заяву. Але тым не менш, мяркую, што помнік Васілю Быкаву яшчэ не хутка з'явіцца ў Гродні. Фонд «Камунікат.орг» адкрыў інтэрнэт-кнігарню камунікат.шоп. І цяпер на спецыяльным сайце нарэшце можна зручна купляць усе кнігі, якія выйшлі ў фондзе. І таксама там можна купіць і кнігі іншых партнёрскіх выдавецкіх ініцыятыў. Але камунікат не адзіныя, хто ў чэрвені заснавалі сайт, таму што таксама паэт і выдавец Дмітрый Строцаў паведаміў, што і ў ягонага выдавецтва «Хохрот Мінск» цяпер ёсць сайт, дзе вы можаце купіць усе паэтычныя зборнікі, што выходзілі ў выдавецтве. Я вам пакідаю спасылку і на адну, і на другую краму ў апісанні да выпуска.
Лета такі перыяд, калі ў прынцыпе не так шмат усяго адбываецца ў нейкай літаратурнай культурнай сферы, таму навінаў было не так і шмат, і таму з навінамі мы скончылі як з беларускімі, так і з замежнымі. Цяпер мы пагаворым пра навінкі беларускага кнігавыдання, якія кнігі выйшлі, якія кнігі анансаваныя, і многія з кніг я ўжо нават патрымала ў руках і купіла ў сваю бібліятэку. Напрыклад, 2 навінкі фонда «Камунікат» я ўхапіла на гучнафэсце 29 чэрвеня ў Варшаве. І першая іх навінка — гэта рэтра-дэтэктыў Змітра Дзядзенкі, які называецца «Гульні Цырцэі». І сюжэт гэтага рамана адсылае чытача ў Оршу пачатку 20-го стагоддзя. Там даволі закручаная анатацыя, якую я вам не буду зачытваць цалкам, бо яна даволі аб'ёмная. І вельмі заінтрыгавала мяне гэтая кніга. Я спадзяюся, што анатацыя акажацца не самае цікавае, што ёсць у гэтым творы, што твор таксама будзе цікавы, таму хутка я вазьмуся за чытанне гэтай кнігі. Ну, як бы, дзе купляць кнігі «Камуніката», вы ўжо ведаеце, цяпер у іх ёсць інтэрнэт-крама. Ну і таксама трымаю ў руках другую навінку ад фонда «Камунікат». Можна зноў зрабіць трошкі літаратурнага СМР, я не ведаю, ці добра мой мікрафон ловіць такія гукі, але тым не менш, я трымаю ў руках кнігу, якая выйшла да стагоддзя Васіля Быкава у фонда «Камунікат». І гэта зборнік, у які ўвайшлі 2 творы Васіля Быкава. Гэта 2 аповесці Васіля Быкава, і гэта «Бліндаж» і «Афганец». І «Афганец» наогул гэта адзін з маіх улюбёных твораў Быкава. Гэта такі позні Быкаў, гэта твор, падзеі якога разварочваюцца ўжо ў сучаснай Беларусі, пра чалавека, які вярнуўся з Афганістану, і цяпер ён спрабуе неяк уладкаваць сваё жыццё ў Беларусі, і разам з тым ён не вельмі згодны з палітычнымі падзеямі, якія адбываюцца ў Беларусі. Ёсць у яго пэўныя прэтэнзіі, і як ён выходзіць з гэтай сітуацыі, гэта вельмі цікава. Я не буду спойлерыць, бо там сапраўды такі класны сюжэтны паварот. Гэта цудоўны твор, які я з задавальненнем перачытаю, а вось «Бліндаж» я не чытала наогул, таму з радасцю прачытаю яго ўпершыню. Ну і таксама у пачатку кнігі ў якасці своеасаблівай прадмовы некалькі старонак ад Алеся Пашкевіча пра Васіля Быкава, пра гэтыя творы, якія змешчаны у гэтай кнізе. Цяпер да навінак нашага выдавецтва «Янушкевіч». Мы перавыдалі дэбютны зборнік паэзіі Дашы Бялькевіч «Слёзы на вецер», які ўпершыню ў нашым выдавецтве выходзіў у 2021 годзе. Пра гэты зборнік я падрабязней расказвала яшчэ ў далёкім 53-м выпуску. І цяпер я проста нагадаю, што гэта выдатная маладая беларуская паэзія з вялікім патэнцыялам. Бо ў кнізе Дашы вы можаце знайсці абсалютна розныя вершы. Гэта і пяшчотнае прызнанне ў каханні, і сур'ёзная грамадзянская лірыка пра балючае, і проста актуальныя вершы пра нас і пра наш час. Я вельмі вам раю звярнуць увагу. Мы дадрукавалі наклад невялікі, так што паспяшайцеся, пакіну вам спасылку ў апісанні да выпуска. У Інстытуце філасофіі Акадэміі навук Беларусі выйшла 3-я кніга серыі «Традыцыйны светапогляд беларусаў», якая называецца «Чалавек». У 3-й кнізе гаворка вядзецца пра тое, як традыцыйная культура бачыць чалавека, яго фізічны і духоўны свет, жыццёвы шлях і адносіны паміж мужчынам і жанчынай. І сёлета таксама выходзілі першая і другая частка серыі, гэта касмалогія і сфера сакральнага народная тэалогія, і гэтыя кнігі можна купіць у Мінску ў кнігарні Акадэмкніга. Выдавецкая ініцыятыва «Надзя» у супрацоўніцтве з выдавецтвам Лохвінаў запусціла беларускі пераклад кнігі Поля Элюара «Каханне, паэзія». Гэта дэбютны пераклад, зроблены Верай Бакстер. І калі вы, як і я, упершыню чулі пра гэтую выдавецкую ініцыятыву «Надзя», то я раскажу вам трошкі пра яе. Яны плануюць наогул займацца перакладамі французскай літаратуры. У планах ёсць выданне перакладаў графа Лётрэамона, Гійома Апалінэра, Андрэ Брэтона, Луі Арагона і іншых. І назву яны абралі паводле рамана Андрэ Брэтона, бо слова «Надзя» — гэта нібы масток паміж французскай і беларускай культурай. Згуртаванне беларусаў у Великабрытаніі выпусціла з друку другое выданне кнігі Олега Бембеля «Роднае слова і маральна-эстэтычны прагрэс». Да новага выдання дадаліся каментары і водгукі тых, хто гэтую кнігу чытаў яшчэ ў 80-е, калі кніга ўпершыню выйшла. Таксама, дарэчы, у Великабрытаніі выходзіла. Бо пасля выхаду гэтай кнігі для аўтара былі пэўныя, нават, можна сказаць, фатальныя наступствы, бо яго звольнілі з Акадэміі навук, дзе ён працаваў на той момант, ягоны аддзел наогул расфарміравалі, але некаторыя асобнікі гэтай кнігі ўсё ж такі трапілі ў Беларусь і, можна сказаць, што хадзілі па руках, іх чыталі і перачытвалі.
Ну і цяпер вось маем другое выданне гэтай кнігі, і хто ў свой час не паспеў з ім пазнаёміцца па тых ці іншых прычынах. Я, напрыклад, наогул яшчэ ў прыродзе мяне не было, калі гэтая кніга выходзіла. Ёсць магчымасць таму прачытаць гэтую кнігу цяпер. Цяпер да навінак выдавецтва «Тэхналогія». Там у чэрвені выйшаў раман славацкага пісьменніка Станіслава Ракуса «Нататкі ў плыні часу», пераклад Святланы Богуш. Гэты раман мае аўтабіяграфічную аснову, і ў цэнтры аповеду настаўнік вячэрняй школы і ягоная штодзённая педагагічная праца, поўная кур'ёзных сітуацый і парадоксаў. Канфлікт паміж дабром і злом трансфармуецца ў канфлікт паміж асобай і сістэмай, школьнай і грамадскай, у якой асоба вымушаная існаваць. І гэта гучыць даволі цікава, прынамсі для мяне, хаця насамрэч занудна. Ну, але я люблю такое, таму хацелася б гэтую кнігу прачытаць. І яшчэ адна навінка тэхналогіі – гэта сага пра Хервюр і Хейдрыка у перакладзе са старажытнай ісландскай Яўгена Папакуля. І гэта адна з самых вядомых і самых казачных ісландскіх сагаў, і ў беларускім выданні ўпершыню аб'яднаныя 3 асноўныя рэдакцыі гэтага твора. І таксама Яўген Папакуль напісаў каментарыі да асноўнага тэксту. Выданне гэта аздобленае 20 ілюстрацыямі, якія ўяўляюць сабой своеасаблівыя выявы на шчытах, але ў сучаснай інтэрпрэтацыі. І абедзве гэтыя кнігі можна купіць на сайце выдавецтва «Тэхналогія». Самы зручны сайт наогул з усёй беларускай літаратуры ў тэхналогіі, таму што 2 літары tn.by. Некалькі выпускаў літнавін таму я расказвала вам пра выхад першага тома Іліяды Гамера, і вось у выдавецтве «Энцыклапедыкс» за першым следам выйшаў і другі том, які ўключае яшчэ 12 песень старажытнай гераічнай паэмы. Пераклад зрабіў усё той жа Лявон Баршчэўскі. У выдавецтве «Беларуская навука» выйшла унікальнае выданне «Адкуль праўда і крыўда» з серыі «Фальклорныя скарбы Беларусі». У кнізе сабраныя народныя легенды і былічкі, прычым, акрамя беларускай мове, у кнізе тэксты таксама змешчаныя па-ангельску і па-расейску. І таксама да кнігі ёсць гукавы дадатак на спецыяльным YouTube-канале. Там можна знайсці аўдыа або відэазапісы, часткі тэкстаў, якія укладальніцы зрабілі ў розных рэгіёнах Беларусі. Ну і укладальніцы гэта Алена Боганева і Тацяна Валодзіна. І ў гэтай кнізе яны зрабілі акцэнт перадусім на запісах апошніх дзесяцігоддзяў. І ілюстрацыі да гэтай кнігі зрабіла беларуская майстрыха выцінанкі Галіна Жураўлёва. Вось, напрыклад, яе прыгожую выцінанку вы можаце ўбачыць ужо на вокладцы гэтай кнігі. Алексей Андрэў, заснавальнік часопіса «Маналог», скульптар і літаратар, выдаў кнігу-альбом з назвай «Каменныя казкі». Кніга з паралельным беларуска-ангельскім тэкстам выйшла з друку ў выдавецтве «Рэгула». І вось што пра кнігу расказвае сам аўтар. Шмат гадоў я збіраў свае і чужыя словы, свае чужыя выявы, каб яны заставаліся на паперы кніг і часопісаў. Я верыў, што гэта перажыве нас і растлумачыць іншым, навошта мы жылі. Потым я стаміўся ад слоў. Мне захацелася цішыні, і я пачаў рэзаць камяні. Але вельмі хутка камяні загаварылі. Так з'явілася гісторыя іх казачных жыццяў. У выдавецтве «Гутенберг» выйшла новая кніга Сергея Календы «Стрыжэ і піша». І Сергей Календа вядомы не толькі як беларускі пісьменнік, але яшчэ і як цырульнік. І «Стрыжэ і піша» гэта некалькі дзясяткаў камічных, часам сумных, часам нават жахлівых гісторый з працоўнага досведу цырульніка. Сам пісьменнік некалькі гадоў запісваў гэтыя цікавыя гісторыі, у якіх ён быў героем, таксама яго кліенты, ягоныя кліенткі былі героямі. І паколькі ніхто не прасіў, як кажа аўтар, захоўваць таямніцу, ён гэта ўсё расказвае як ёсць. І, дарэчы, калі вы знаёмыя з творчасцю Сергея Календы, то вы можете памятаць, што калісьці ў яго выходзіла кніга «Кантынентальны сняданак», якая складалася з гісторый жыцця аднаго гатэля. І наколькі я ведаю, калісьці Календа акурат працаваў стылістам у гатэлі, таму можна сказаць, што і гэтая кніга у нейкай ступені была такім падслуханым, трошкі вытворчым раманам. Потым выйшаў і своеасаблівы працяг, кніга ўсё ўлічана, а вось цяпер Календа напісаў кнігу пра ўжо сваю асноўную цырульніцкую дзейнасць, і кніга невялікага аб'ёму, таму думаю, я хутенька яе прачытаю і, магчыма, нават запішу чытацкі дзённік па ёй, калі там будзе што абмеркаваць, бо апошнім часам мне спадабалася запісваць дзённік пра маленечкія кнігі, таму што я тады не забываю, пра што расказвала. Калі я магу гэтую кнігу прачытаць у межах аднаго дня, можа быць, там 2 дзён, і гэта нашмат прасцей, чым запісваць чытацкі дзённік на нейкую вельмі доўгую кнігу. У праскім выдавецтве «Вясна» выйшаў зборнік эсэ Сергея Дубаўца пад назвай «Стагоддзя НН». Вось што пра гэтую кнігу кажа яе аўтар.
Кніга выбраных эсэ распавядае пра стагоддзе паміж нашай нівай і нашай нівай, у якім дзейнічаюць Янка Купала, чараўнік на фабрыцы Маскульту, Абдзіраловіч пад псеўданімам Канчэўскі, Васіль Быкаў, пісьменнік экзістэнцыйнай нявыкруткі, Ікар, якому крыла разбурыла сонца, а яшчэ нянавісць, якая стала любоўю, прыцягальная Амерыка, беларускія масоны, татары, габрэі, шляхта. Ад менскіх каранёў да віленскага паветра, ад палітыкі да культуры, ад нараджэння да пахавання солжа. Таксама я заўжды радуюся, калі бачу навіны пра пераклад беларускіх кніг за мяжой. І ў люблінскай выдавецкай серыі «Всходні экспрэс» выйшла кніга «Аўтапартрэт у выглядзе костачкі авакада» паэткі Юлі Тимофеевай, у польскіх перакладах паэта Богдана Задуры. Па-мойму, вельмі прыгожая паэтычная назва зборніка. І гэта другая кніга білінгва Юлі Тимофеевай, і ў яе ўвайшлі вершы са зборніка паэткі «Воўчыя ягады», а таксама новыя вершы, якія раней не друкаваліся. Ну, у выдавецтве «Хохрот Мінск», пра якое мы сёння ўжо гаварылі з нагоды з'яўлення ў іх інтэрнэт-крамы, выйшла новая кніга вершаў Віктара Жыбуля, паэта і літаратуразнаўцы, якая называецца «Аранжавы». І цікава, што ілюстрацыю для гэтай кнігі намаляваў Кастусь Жыбуль, гэта сын Віктара Жыбуля. І ілюстрацыя выглядае даволі нядрэнна. Я ўжо яе бачыла ўжывую, сапраўды вельмі пасуе да стылю вершаў аўтара. І кнігу вы ўжо можаце заказаць непасрэдна на сайце выдавецтва. Ну і цяпер да анонсаў, чым жа ў будучыні нас парадуюць выдавецтвы. Напрыклад, выдавецтва «Папуры» працягвае перавыдаваць беларускую класіку ў прыгожых выданнях. Яны анансавалі перавыданне аповесці Васіля Быкава «Мёртвым не баліць». З нагоды 100гадовага юбілею мы ўжо гаварылі, што кнігі фонда «Камунікат» выйшлі да гэтага юбілею, які мы адзначалі 19 чэрвеня. І вось выдавецтва «Папуры» таксама далучаецца да ўшанавання памяці нашага класіка. І аўтар вокладкі для новага выдання гэта дызайнер Анатоль Лазар. І ён ужо рабіў для «Папуры» іншыя вокладкі, якія мне падабаюцца. Напрыклад, для «Знака бяды» таго ж Быкава ён зрабіў гэтую цудоўную вокладку. Таму, канешне ж, я чакаю з вялікім нецярпеннем гэтага выдання, таму што выдавецтва «Папуры» цудоўна перавыдае беларускую класіку. Гэта цудоўныя выданні у цвёрдых ці ў мяккіх вокладках, але тым не менш гэта кнігі, якія хочацца трымаць на сваіх паліцах, нават калі ты гэтыя творы 100 гадоў чытаў 100 гадоў таму ў школьнай праграме, ці там потым 100 разоў перачытваў, але тым не менш гэтае новае, свежае, прыгожае выданне, як мне падаецца, абавязкова ў дамашняй бібліятэцы мусіць быць, калі яна ў вас у прынцыпе ёсць. Такі атрымаўся ў нас літаратурны чэрвень, навін было няшмат, але, як я ўжо казала, гэта ў прынцыпе зразумела для летняга перыяду. Не так актыўна выходзяць кнігі, не так актыўна адбываюцца нейкія мерапрыемствы, штосьці ў літаратурным свеце наогул адбываецца не так актыўна, таму што лета гэта пэўны час для такога адпачынку і перазагрузкі. Але спадзяюся, што ў ліпені навінаў будзе прынамсі не менш, чым у гэтым выпуску ў мяне назбіралася. Таму сустрэнемся з вамі ў літаратурных навінах ужо зусім хутка, літаральна праз палову месяца, а таксама праз тыдзень сустрэнемся з вамі ў звычайным выпуску, у якім я буду расказваць пра тое, што прачытала нядаўна, буду дзяліцца сваім актуальным прачытаным. Абсалютна рандомныя выпадковыя кнігі, не звязаныя паміж сабой ніякай тэмай. Ну а на сёння гэта ўсё. З вамі была Наста і падкаст «Белэліт». Да сустрэчы!